Танец фіксікаў у выкананні маленькіх брашчан пакарыў журы міжнароднага турніра па дзіцячым фітнесе ў Бабруйску. Як вынік, першае месца ў камандным заліку. Здаецца, іх секрэт не толькі ў зладжанасці і адпрацаванасці харэаграфічных элементаў, але і ў непасрэднасці і артыстызме юных танцораў. Ну, мне нравится, потому что можно узнать много всего, а потом выступать и получать всякие кубки, медали. Это были про фиксиков, маленьких человечков, которые превращаются в винтиков. Учим мы вот новые всегда движения. Вот это стоялка на руках. И вот мы вот руки ставим на пол и ноги держим наверху. За кожнай перамогай шмат напружанай працы. Кожны нумар складаецца з мноства харэаграфічных і акрабатычных звязак. У малодшай групе займаюцца дзеці ад 6 до 12 гадоў. Сярод іх і Ева Машчук. Сёлета дзяўчына стала бронзавай прызёркай чэмпіянату Украіны па фітнесе адразу ў двух катэдорыях – дзіцячы мадэльны і спартыўны фітнес. Мы готовили разные танцы. Я танцевала их не одна, с коллективом. Мне танцевать не нравится, потому что у меня такая... Я танцевальная девочка. Мне нравились индианские фильмы, вот все про индианок. Поэтому мне захотелось такой танец. Маленькім ёсць на каго раўняцца. Трэнер Кацярына Корж – сярэбраная прызёрка першага чэмпіянату Рэспублікі Беларусь па фітнесе і культурызму ў катэгорыі аэробны фітнес. Залог успеха — это прежде всего это в трудолюбии самих детей, потому что если бы не их, как говорится, стремление к совершенству, к успеху, ничего бы, наверное, не было. А второй момент — это то, что им всегда помогают родители. То есть если родитель настроен на успех своего ребенка, он будет всегда его наставлять, поддерживать, где-то и, как сказать, где-то и заставит пойти на тренировку. Сейчас вижу свое продолжение именно конкретно в детях, в своей дочери. То есть вот отрадно, что дети идут по моим стопам. Сваю дачку Варвару Кацярына вучыць стараннасці і настойлівасці. Вынікі відавочныя. У 7 гадоў дзяўчынка стала абсалютнай чэмпіёнкай Украіны ў катэгорыі «Фіт Кідс» і пераможцай чэмпіянату Украіны ў катэгорыі дзіцячы мадэльны фітнес і дзіцячы спартыўны фітнес. А ўсе ўзнагароды юнай спартсменкі нават складана падлічыць. Таксама Варвара вядучая праграмы «Дзіцячы час» на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст». Надо упорно тренироваться и хотеть того, чего ты хочешь. Потому что, когда человек не тренируется, то он не может ничего делать. Я еще хожу на акробатику и дома сделаю номера. Зараз маленькія спартсмены рыхтуюцца да новых стартаў. Настрой толькі на перамогу.